Гэта зімой у Італіі адбыліся чарговыя алімпійскія гульні. Беларускія спартсмены таксама ў іх удзельнічалі, але ў нейтральным статусе, без выкарыстання сцяга і гімна. Звычайны беларус, напэўна, можа на пальцах адной рукі пералічыць беларускіх спартсменаў, тым больш тых, хто удзельнічаў у зімовых алімпіядах. Дарэчы, напішыце нам у каментарыях, каго вы ведаеце. Агульнавядома, што хакей у Беларусі не проста спорт, але ці ведалі вы, што першы ўраджэнец беларускіх зямель удзельнічаў у зімніх алімпійскіх гульнях амаль 100 гадоў таму? Мяне зовут Наста, гэта палатно, расказваю вам, што мы высветлілі, што такім чалавекам быў пінскі яўрэй і хакеіст Тадэвуш Сакс. Тадэвуш Ізраэль Сакс нарадзіўся ў 1899 годзе ў Пінску. Ён паходзіў з сям'і вядомага фабрыканта сакса з Лодзі. Тадэвуш правёў частку дзяцінства ў Пінску, а пасля бацька аддаў яго ў прыватную школу ў Цюрых. З таго часу Тадэвуш цалкам сышоў у спорт. Ужо ў 1917-19 гадах ён выступаў за клуб Юніон Лодзь, які першапачаткова быў спартыўным клубам нямецкай меншасці ў Лодзі. У далейшым выступаў за варшаўскія каманды. 4 разы Сакс заваёўваў медалі польскіх чэмпіянатаў, 2 разы бронзавыя і 2 разы срэбраныя. У 1930-е гады яго заўважылі і запрасілі ў нацыянальную зборную. Ён доўга знаходзіўся ў запасе, але з цягам часу яго пачалі запрашаць у асноўную каманду. Акрамя гульнявой кар'еры Сакс моцна зацікавіўся трэнерскай, таму амаль усе 30-е гады трэніраваў нацзборную на алімпійскіх гульнях і чэмпіянатах свету. У 1932 годзе алімпійскія гульні праходзілі ў амерыканскім Лейк Плэсід. Польшча таксама удзельнічала ў алімпіядзе. Польскія хакеісты ў другі раз выступалі на алімпійскіх гульнях, і капітанам каманды тады стаў менавіта Тадэвуш Сакс, які ў заяўцы быў не толькі рэзервовым брамнікам, але таксама трэнерам і менеджерам каманды. Польская зборная заняла найлепшае месца за ўсю гісторыю выступу на зімовых гульнях – 4-е. Аднак такі сур'ёзны вынік можа згубіць значнасць, калі ўлічваць, што ў хакейным турніры тады удзельнічалі толькі 4 зборныя, і з-за эканамічнага крызісу большасць краін тады адмовілася адпраўляць хакейныя каманды ў Злучаныя Штаты. Польскія хакеісты змаглі прыехаць у Злучаныя Штаты, бо на паездку ахвяравала польская дыаспара. У дадатак палякі таксама згулялі некалькі матчаў, каб зарабіць на дарогу ў ЗША. Цікава, што на той алімпіядзе удзельнічалі ўсяго 11 польскіх хакеістаў, а ў некаторых матчах гулялі 8 спартсменаў, бо ў часткі каманды былі траўмы. За недахоп гульцоў каманду маглі не дапусціць да ўдзелу, таму Тадэвуш Сакс быў у спісах пазначаны як рэзервовы брамнік. На лёд Сакс на той алімпіядзе не выходзіў. У сярэдзіне 30-х гадоў Тадэвуш Сакс паступова адыходзіць ад ролі спартоўца. Ён усё больш цікавіцца трэнерскай кар'ерай, судзіць хакейныя матчы і займаецца менеджерскай працай. У 1936 годзе ў Германіі адбыліся 4-е алімпійскія гульні. Польская хакейная зборная ў іх удзельнічала ўжо без свайго трэнера і капітана Сакса. Той адмовіўся ехаць у нацысцкую Германію, бо ў яго была непрыязнасць да нацысцкай дзяржавы і таго, што яна рабіла ў дачыненні да яўрэяў. У пачатку Другой сусветнай вайны Сакс перабраўся ў Варшаву. Дакладна вядома, што ад 1940 года ён жыў у акупаванай нацыстамі польскай сталіцы. Хутчэй за ўсё яго размясцілі ў варшаўскім гетта. Апошнія задакументаваныя дадзеныя пра Тадэвуша Сакса тычацца зняволення ў турме Павек, праз якую прайшлі каля 100 000 чалавек у часы нямецкай акупацыі. Вядома, што з турмы Павек Тадэвуш Сакс трапіў у Аўшвіц. Гэта адбылося 16 ліпеня 1942 года. Праз некалькі тыдняў, 3 жніўня 1942 года, Сакса забілі ў концлагеры. Гісторыя Тадэвуша Сакса, ураджэнца беларускіх зямель, які быў амаль выкраслены з агульнай памяці, цяпер пачутая. А ягоны лёс паказвае, як дасягнення чалавека могуць спрабаваць знішчыць вайной таталітарныя рэжымы, але ніколі не будуць забытыя ў чалавечай памяці. Дзякуй, што былі з намі. Калі вам спадабалася гэта відэа, стаўце падабайкі, пішыце каментарыі і расказвайце пра нас сябрам. Гэта палатно далей яшчэ цікавей. Пакуль!